Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пішам дыктант для 9 класа па беларускай мове грак. Записываем посередине. Грак. А зараз уважліва слухаем дыктант. Неўзабаве пасля вайны, неяк пад восень, на гарадской коласавай сядзібе з'явіўся грак. Падрабязнасці з'яўлення птушкі не ўсачылі, а ўбачылі яе выпадкова, калі грак перабягаў з адной сваёй схованкі ў іншую. Хаваўся ён больш у гусцейшым зарасніку, а калі крыху акрыляў, асмеліўся выходзіць нават да дзвярэй хляўчука. Тут на лаўцы адпачываў Канстанцін Міхайлавіч, не забыўшыся насыпаць чаго-небудзь птушцы. Грак, не баючыся коласа, патупаў блізка каля яго, браў ежу амаль што з рук. Усіх іншых жыхароў дома асцерагаўся. Так дабыўся калека грачок да першага снегу. Хоць і паправіўся ўжо, жывучы на дармовых харчах. Замерзне небарака, падумаў колас, вярнуўшыся з зацярушанага шырання саду, дзе ўжо адчуваўся першы мароз. Гаспадар пацёр рукі, сядаючы за абед, пачаў уголас думаць, якой даць рады, каб птушка перазімавала ў цяпле. Забыўся, што злаваў на гракоў у час іхніх крыклівых адвячоркаў. Тады ён наракаў на іх, ломіць галлё, а дрэвы праз гэта усыхаюць. А зараз слухаем яшчэ раз першы сказ і пачнем пісаць з чырвонага радочка. Неўзабаве пасля вайны, неяк пад восень, на гарадской коласавай сядзібе з'явіўся грак. Чырвоны радочак. Неўзабаве пасля вайны. Неўзабаве пасля вайны, неяк пад восень. Неяк пад восень, на гарадской коласавай сядзібе. На гарадской коласавай сядзібе з'явіўся грак. Правяраем першы сказ. Неўзабаве пасля вайны, неяк пад восень, на гарадской коласавай сядзібе з'явіўся грак. Падрабязнасці з'яўлення птушкі не ўсачылі, а ўбачылі яе выпадкова, калі грак перабягаў з адной сваёй схованкі ў іншую. Падрабязнасці з'яўлення птушкі Падрабязнасці з'яўлення птушкі не ўсачылі. А ўбачылі яе выпадкова. Убачылі яе выпадкова. Калі грак перабягаў з адной сваёй схованкі ў іншую. З адной
сваёй схованкі, сваёй схованкі у іншую. Падрабязнасці з'яўлення птушкі не ўсачылі, а ўбачылі яе выпадкова, калі грак перабягаў з адной сваёй схованкі ў іншую. Чырвоны радочак. Хаваўся ён больш у гусцейшым зарасніку, а калі крыху акрыяў, асмеліўся выходзіць нават да дзвярэй хляўчука. Чырвоны радочак. Хаваўся ён. Хаваўся ён больш у гусцейшым зарасніку. Больш у гусцейшым зарасніку. А калі крыху акрыяў, асмеліўся выходзіць нават да дзвярэй хляўчука. Правяраем сказ. Хаваўся ён больш у гусцейшым зарасніку, а калі крыху акрыяў, асмеліўся выходзіць нават да дзвярэй хляўчука. Тут на лаўцы адпачываў Канстанцін Міхайлавіч, не забыўшыся насыпаць чаго-небудзь птушцы. Тут на лаўцы адпачываў Канстанцін Міхайлавіч. Не забыўшыся насыпаць чаго-небудзь птушцы. Чаго-небудзь птушцы. Правяраем сказ. Тут на лаўцы адпачываў Канстанцін Міхайлавіч, не забыўшыся насыпаць чаго-небудзь птушцы. Грак, не баючыся коласа, патупваў блізка каля яго, браў ежу амаль што з рук. Грак, не баючыся коласа, патупваў блізка каля яго. Патупваў блізка каля яго. Браў ежу амаль што з рук. Браў ежу амаль што з рук. Правяраем сказ. Грак, не баючыся коласа, патупваў блізка каля яго, браў ежу амаль што з рук. Усіх іншых жыхароў дома асцерагаўся,
Новы сказ. Усіх іншых жыхароў дома. Усіх іншых жыхароў дома асцерагаўся. Усіх іншых жыхароў дома асцерагаўся. Чырвоны радочак, новы сказ. Так дабыўся калека Грачок да першага снегу, хоць і паправіўся ўжо, жывучы на дармовых харчах. Чырвоны радочак. Так дабыўся. Так дабыўся калека Грачок. Калека Грачок да першага снегу. Да першага снегу. Хоць і паправіўся ўжо. Хоць і паправіўся ўжо, жывучы на дармовых харчах. Жывучы на дармовых харчах. Правераем сказ. Так дабыўся калека Грачок да першага снегу, хоць і паправіўся ўжо, жывучы на дармовых харчах. Замерзне, небарака, падумаў Колас, вярнуўшыся з зацярушанага шэранню саду, дзе ўжо адчуваўся першы мароз. Замерзне, небарака. Замерзне, небарака, падумаў Колас. Падумаў Колас, вярнуўшыся з зацярушанага шэранню саду. Шэранню саду, дзе ўжо адчуваўся першы мароз. Правераем сказ. Замерзне, небарака, падумаў Колас, вярнуўшыся з зацярушанага шэранню саду, дзе ўжо адчуваўся першы мароз. Чырвоны радок. Гаспадар пацёр рукі, сядаючы за абед, пачаў уголас думаць, якой даць рады, каб птушка перазімавала ў цяпле. Чырвоны радок. Гаспадар пацёр рукі. Гаспадар пацёр рукі, сядаючы за абед. Сядаючы за абед, пачаў уголас думаць. Пачаў уголас думаць, якой даць рады,
Якой даць рады, каб птушка перазімавала ў цяпле? Гаспадар пацёр рукі, сядаючы за абед, пачаў уголас думаць, якой даць рады, каб птушка перазімавала ў цяпле. Забыўся, што злаваў награкоў у час іхніх крыклівых адвячоркаў. Новы сказ. Забыўся. Забыўся, што злаваў. Што злаваў награкоў у час іхніх крыклівых адвячоркаў. Забыўся, што злаваў награкоў у час іхніх крыклівых адвячоркаў. Тады ён наракаў на іх, ломяць галлё, а дрэвы праз гэта ўсыхаюць. Тады ён наракаў на іх. Тады ён наракаў на іх, ломяць галлё, а дрэвы праз гэта, усыхаюць. Тады ён наракаў на іх, ломяць галлё, а дрэвы праз гэта ўсыхаюць. Правяраем увесь дыктант. Грак. Неўзабаве пасля вайны, неяк пад восень, на гарадской коласавай сядзібе з'явіўся грак. Падрабязнасці з'яўлення птушкі не ўсачылі, а ўбачылі яе выпадкова, калі грак перабягаў з адной сваёй схованкі ў іншую. Хаваўся ён больш у гусцейшым зарасніку, а калі крыху акрыяў, асмеліўся выходзіць нават да дзвярэй хлеўчука. Тут на лаўцы адпачываў Канстанцін Міхайлавіч, не забыўшыся насыпаць чаго-небудзь птушцы. Грак, не баючыся коласа, патупваў блізка каля яго, браў ежу амаль што з рук. Усіх іншых жыхароў дома асцерагаўся. Так дабыўся калека-грачок да першага снегу, хоць і паправіўся ўжо, жывучы на дармовых харчах. Замерзне, небарака, падумаў колас, вярнуўшыся з зацярушанага шэранню саду, дзе ўжо адчуваўся першы мароз. Гаспадар пацёр рукі, сядаючы за абед, пачаў уголас думаць, якой даць рады, каб птушка перазімавала ў цяпле. Забыўся, што злаваў награкоў у час іхніх крыклівых адвячоркаў. Тады ён наракаў на іх, ломяць галлё, а дрэвы праз гэта ўсыхаюць.
Спадзяюся, вы напісалі дыктант добра. А зараз на экране з'явіцца сам дыктант, каб вы змаглі праверыць правільнасць яго напісання. Правярайце не толькі правапіс словаў, але і знакі прыпынку. Дзякуй за ўвагу!